Сьогодні свято, якое господариня Івонка Сурвіла, чи зворот чули, святкує 76 раз у своїх 87 років. У 12 год перший раз у Данії на такой самой імпрезе, зорганізованій ейним батьком Шиманцом. Это вельми уразливо. Это поколение політиків, прийшовших з минулого до нас, і це є спорить. Коли Позняк казав, що БНР – це переємниця фактично Великого князька Литовського. У 1792 году, коли Речь Посполитая і княжство зникли, оно административно поділялося на 9 воеводств. Трокское, Роденское, Берестейское, Новоградское и далее. 9. Побачимо на герб Рады БНР. Лёшки вниз, разрукованный налет. Те же самые, кропка в кропку, 9 назовов воеводств. Не областей, не губерний, воеводств. Потому что БНР про 124 годы переняла то, что наш народ сгубил в 1792 году. Не глядячи на могутные повстания Костуся Калиновского, Тадеуша Костюшки, Костуся Калиновского. Яны поклали свои житті, але запалили такий агенчик у нашем народе, что он не згас до 1918 года. И в 18 году выбухнуло. Заборонили назов Беларусь, заборонили белорусскую мову. Люди подпольно учили историю и мову Беларуси, ведаючи, що настане час і прийдеться скористати тое, що заховано, так як робили поляки. І в 18 году вибухнуло. Усе ускраїни Російської імперії, від Фінляндії до Закавказья, обвестили свою незалежність. Финляндия покинула по сегодняшний день, Польша, Балтийские краины. На 19 год заставались незалежными до 1939 года. Беларусь проіснувала 1 год, Украина 3 года. Не глядячи на то, що жорстко змагалися супротив російських, войски Петлюри не змогли эту орду перемогчи. Рада БНР, що за ці роки зробили? Радный доктор Витов Кипель выдал, это только 2 томы, маленькая капелиночка, архивов Рады БНР. Доктор Янка Запрудник у 91 году отрымал замову, напишите хоть что-нибудь. Ни один конгрессмен у Соединенных Штатах Америки не має ніякого розуміння, що є така країна і що вона собою являє. Це переклад уже на білоруську мову. Це була вельми могутная праця, яка розчинила американським політикам до людей ніжей, і воно потім доходило. Але вони зрозуміли, що це унікальний народ з півтисячогодовою історією могутнішого в Європі держави, Великого князства Литовского. І про це ведати треба. І тому що незалежність об'явлена і в 18 году, і в 91-м замацована, це тое, що хребет нації не був зламаний за 124 годи окупації з 1792 по 18 год. І потім є ще 70 год совєтської окупації. Так само не змогли винищити, не глядя на русифікацію Білорусі. Усе це вельми добре нашими адрадженцями сказано на протягу опошніх 30 років, коли у 91 году Махчима стала писати правду, домогтися архіви і винуть тое, що ховалося навечно, навіть з Москви, якимось чином подмантили і взяли документ з архіва. Це указ Катерини II, яка писала навпрост після цих повстаннів, що Литвинов воєнним шляхом, я вже по-білоруську кажу, завоювати немагчимо. Тое, що не зробив російський штих, доробить російський поп, російський наставник і російський чиновник. Що вони робили на протягу усіх цих років? І працю вони до кінця не змогли довести. Не глядячи на те, що до 90% білорусів, які у душі приймають білоруську мову як свою родну і розмовляють тим не менш по-білоруську. Це факт. Але кажуть, що білоруська мова
родная, калі пры перапісе трэба паказаць. Это таксама у нас у Торонто, колькі мы ведаем у фейсбуках, у всіх гэтых сацыяльных сетках, я асабіста ведаю людзей, яны цудоўна пішуць па-беларуску, чытаў іхнія артыкулы ў газеце «Беларусь». Пост па-расейску. Чаму так? Вось гэта такая задача, якую нам трэба пераламаць тут. Мы ўсюды ў беларускім свеце не зможам зрабіць, але тут у Торонто мы можам дамагчыся якогось такога зруху. Тое, што мы ведаем, што згуртаванне беларусаў Канады, цудоўная арганізацыя, закладзена ў 48 годзе. Я чакаў тут, за гэтай трыбунай, прыгожую беларускую мову з адозваю згуртавання беларусаў Канады да беларусаў вялікага Торонто, Онтаріо, Канады. Ну, а пачулі мы на іншай мове. Гарачы, добры выступ, але мова не беларуская на самым вялікім беларускім свяце. Вось гэта мы павінны ведаць. Я разумею, чаму так. Мы павінны якімся чынам ісці. І прыкладам для нас ёсць тая нацыя, якая кров'ю сцякае і якая зараз змагаецца на палёх нашых на поўдні ад Беларусі. Мы ім дапамагаем. І магу сказаць, што тое, што кіраўнік руху «Вольная Беларусь» сказаў, мы таксама маем у Торонто суполку руху, яна завецца проста Торонто, такі назоў. Мы таксама зрабілі ўнёсак, перарабілі цывільны автомобиль, зрабілі яго для перавозкі параненых, ратацыя военных, прывезці медыкаменты, тое, што прасілі ваяры полку Каліновскага. Яны просто замаўляюць, там уже конвейер адпрацаваны. Што робяць беларусы, што ў Польшчы для полка? Полк, магчыма, стацца нашай будучыні, нашым ядром вызвольнага войска. Магчыма, лепш, каб без вайны, каб якасць вялікія палітыкі вырашылі і іншым шляхам. Але рыхтавацца трэба, бо калі акно адчыніцца магчымасцяў, яно магчыма, як і ў 91-м годзе, на тыдзень быў скарыстаны апазіцыяй ВНР. Магчыма, нам дадзена будзе тыдзень, каб скарыстаць. Прапусцім яшчэ на 20-25 год, чи яшчэ калі-небудзь. Вось гэта мы павінны панаваць. І Рада ВНР вельмі апякуецца духовнымі, ідэалагічнымі справамі полка Каліновскага. Ёсць, магчыма, калі вывесці з тыма. Мінулай восенню у катедры Летавы, это галоўны касцёл Летавы, адбылося асвячэнне баявога сцягу дзеля полка Каліновскага. Гэты сцяг перададзены Радай ВНР. Прадстаўнік Рады ВНР, сакратарка Поліна Прысмакова, это доктор, професорка універсітету во Флориде, асабіста прыехала, каб гэтую дзею зрабіць. І там на здымку прыгожа святары цалуюць на каленях асвечаны сцяг, прадстаўнік полка Каліновскага стаіць, прадстаўнік Рады ВНР кажа слова. Мінулай восенню да Дня Герояў спецыяльны указ старшыні Рады ВНР аб узнагароджанні цэлыя катэгорыі беларусаў, што ўжо не проста пацярпелі, атрымалі 3, 5, 15 і 18 год за тое, што яны змагаліся. Яны аддалі самае каштоўнае жыцці сваі. Пайменна усіх, пачынаючы ад Жизневскага, які ў рэвалюцыю годнасці паклаў сваё жыццё у 14 годзе, і сканчваючы апошнімі ваярамі полка Каліновскага, якіх ужо з намі няма. Усе пайменна паведамлены, кожны з іх узнагароджаны медалём ордэна Пагоні. Ён быў уведзены ў дзейнасць у 47 годзе, як аднавіла паваенную дзейнасць Рада ВНР. Ён робіцца на спецыяльным прадпрыемствы, дзе вырабляюцца мілітарныя ўзнагароды Вялікай Брытаніі, дзе яны робяць сваім ваярам, там і замаўляюць беларусы Вялікай Брытаніі, мы збіраем грошы, яны будуць сам орден рабіць. Ёсць статут, хто узнагароджваецца. І вось апошняя навіна. Медалямі за баявыя заслугі узнагароджена 22 лепшых ваяры полка Каліновскага. Зроблена 9 сакавіка, тыдзень ці блізу тыдня таму. Зараз атрымлівае медаль
наш вояр Бурбанович, напевно, його ведають усі. Ён 3 рази вже був поранений. Коли Позняк, Павел Гусов ездили под Махмут на спеціальному броневику, до речі, даденим Канадою, і зустракалися з ним, він лежав ще в ложку, там спеціальний був, не в тилі, а там на фронті, і розмовляв з ним. Люди великої сили внутрішньої, іменно вони складають костку. І радоване, що може зробити, ми не можемо взяти винтовки, стрельби, поїсти, там, воювати, але людей підтримати, чим можливо, у тим ліку і матеріально, ми тут робимо у Торонто. І персонально, люди є тут у цій залі, і ми це ведаємо. І коли ми з поважаним Сподаром Віталем Кошелем год тому были на Дні волі у Нью-Йорку, бо там на День волі відкривалися помники Костюшку і Калиновському на кафедральному соборі на пляці. Там велике свято було, і потім велика урочиста академія. Канадійські білоруси шмат спричинилися до збору сродків, і ми отримали з Віталем гонорове запрошення на ці урочистості. І ми там присутничали. І мені так отрималося, що сказали, что-нибудь скажи на урочистой академии. Я только пару слов кажу. Ось глядимо ми на гэтых пам'ятники, на гэтых людей. Вони спокійні, величні. І як быццам би кажуть нам, у свой час ми ведали, що робити. І робили. Раз ми тут поставлені вами, белорусами, на гэтые постаменты, то і ви ведаєте, що робити. Я літерально заров у зал. Дик робите! І просто в залі аж колихнуло некоторих, аж потім підходили і потискали. За тих 2 слова настільки якось вирвано було. То, що ми ведаємо, так, але ці готові ми, ці приготовані, хоч щось зробити. Коли по крисі і всі разом, то шмат що отримовується. Живе Білорусь! Живе!